Кіберпартызаны атрымалі дакументы пра памерлых да 2024 года, а ў іх пазначаная і прычына смерці. Памёр ад неўдакладненых прычынаў. Гэткая інфармацыя насупраць прозвішча былога міністра замежных справаў Уладзіміра Макея. Тое самае ля прозвішча былога міністра транспарту Алексея Аўраменкі і першы і другі міністры з вялікай долей імавернасці скончылі жыццё самагубствам. Неўдакладненая прычына смерці афіцыйна і ў закатаванага ў турме палітвязня Вітольда Ашурка. У эфіры «Аб'ектыў» з вами Юлія Лабанова. Вітаю. І сёння ў нас. На 3 пункты ніжэй у сусветным антыкарупцыйным рэйтынгу. Чаму Беларусь здае пазіцыі? Настоящая коррупция, которая фактически уничтожает Беларусь, она как раз-таки возведена в уровень такой законной, потому что ею управляют, ее создают эти все коррупционные направления, создает Лукашенко и все его семейства и люди приближенные. 2 тыдні прастою. ЛС ізноў адключылі ад сеткі. Чаму праблему афіцыйна прызналі толькі цяпер? Попытки замалчивать те или иные проблемы – это, на мой взгляд, очень опасная практика, поскольку так можно скатиться и в советскость. Замежны гандаль скарачаецца, адпаведна запавольваецца і ВУК, што чакае айчынную эканоміку на лета. Опыт, перш за все, это асамляецца з военными товарами и с военными расходами, якія ёсць в России. Бо калі гэты чыннік захаваецца, як бы цынічна гэта не гучала, з пункту гледжання беларускага ВУП, гэта тое, што яго падштурхоўвае. 30 гадоў таму, 20 снежня 1994 года, дэпутат ад БНФ Сергей Антончык выступіў на сесіі Вярхоўнага Савету 12-га склікання з дакладам пра карупцыю ў атачэнні Лукашэнкі. Лукашэнкі, які перамог на прэзідэнцкіх выбарах як змагар з хабарніцтвам. Карупцыю жа не перамог і да сёння. Паводле новых сусветных рэйтынгаў наша краіна страчвае пазіцыі. Працягне тэму Ірына Дарафійчук. Беларусь заўважна пагоршыла пазіцыі ў сусветным антыкарупцыйным рэйтынгу. Міжнародная бізнес-асацыяцыя Трейс апублікавала рэйтынг краінаў на падставе ўзроўню хабарніцтва ў камерцыйнай дзейнасці. Беларусь апусцілася на 3 пазіцыі ў параўнанні з мінулым годам і заняла 173 месца са 194 краінаў. У вертыкальна інтэграваных дзяржавах, недэмакратычных дзяржавах з вертыкалю ўлады, як любіць казаць Лукашенко, у іх так заўжды карупцыя квітнее, бо тыя, хто на месцах бачыць неэфектыўнасць працы, раскрадання грошай, у іх няма інструмента паўплываць на працу дзяржавы, і ўвогуле такая дзяржава не схільная кіравацца імпульсамі, якія сходзяць ад грамадства. Менавіта нагляд з боку грамадзянскай супольнасці ў Беларусі найгорш ацанілі складальнікі рэйтынгу. Адна з прычынаў гэтага нізкая ступень свабоды медыяў. Апроч таго, паводле вынікаў, у нашай краіне слабое стрымліванне карупцыі, кепскае выкананне антыкарупцыйных нормаў, непразрыстая праца дзяржаўных органаў. Что вам передали только что в офисе? Сколько? Я не знаю. Пра павелічэнне колькасці карупцыйных злачынстваў кажуць і ўлады. Так, паводле генпракуратуры, калі ў 2021 годзе іх было каля 1000, то летась ужо больш за 1,5. А Міністэрства ўнутраных справаў рэгулярна справаздаецца пра чарговыя затрыманні і выяўленне хабарніцкіх схемаў. В Столцовском районе оперативники БЭП-Мищины с поличным в момент получения взятки задержали 51-летнего директора одного из сельхозпредприятий района. Должностные лица 11 крупнейших предприятий легкой промышленности республики, которые за благоприятное решение вопросов по закупке швейного оборудования, запчастей и комплектующих получали взятки от представителей Витебской коммерческой структуры. Але гучныя справы і жорсткія прысуды не перашкаджаюць вінаватым у хабарніцтве праз нейкі час ізноў займаць адказныя пасады. Напрыклад, былы міністр лясной гаспадаркі Віталь Дрожжа, які ў 2022 атрымаў 7,5 гадоў зняволення за хабар, ужо на волі і кіруе лесапаляўнічай гаспадаркай у Белавежскай пушчы. Галоўным крытэрыем ёсць не эфектыўнасць працы чыноўніка ці не празрыстасць ягоных фінансавых дзеянняў, а галоўным крытэрыем ёсць ягоная лаяльнасць сістэме. А той, хто правараваўся, той, хто на крючку, гэта акурат хутчэй ён будзе лаяльным, ён будзе баяцца, ён ведае, чым ён вінаваты. На яго, так бы мовіць, ёсць тэчка з дакументамі пра ягоныя парушэнні. Лукашенко дэклараваў змаганне з карупцыяй яшчэ да абрання прэзідэнтам. Первую
в истории в стране нашу антикоррупционную комиссию в нашей стране возглавлял тот самый Лукашенко. Але ўжо ў год першых выбараў 20 снежня 1994 Сергей Антончык падчас сесіі Верховнага Савету выступіў з дакладам пра карупцыю ў атачэнні самога Лукашэнкі, а дзяржаўныя газеты дэманстрацыйна выйшлі з белымі палосамі замест забароненага Лукашэнкам дакладу. Перад кожнымі новымі выбарамі зноў чуем абяцанні перамагчы карупцыю ды рэгулярныя прачуханцы чыноўнікам. Как следствие, постоянно вскрываются коррупционные схемы, и что абсолютно неприемлемо, количество их растет. Ну, это ваша проблема. Хотите сидеть в тюрьме, а не работать? Пожалуйста. Дзе ж поспехи 30-гадовага змагання? Все те задержания, все те какие-то антикоррупционные действия, которые проводит режим Лукашенко, это просто бутафория. Это не ведет к улучшению ситуации, потому что, повторюсь, реальная коррупция – это и есть Лукашенко. Он ее создал, и он ее возглавил. Напрыклад, у верасні Белпол апублікаваў суму дывідэндаў, што атрымаў ад продажу белазаў у Расіі прэзідэнцкі спартовы клуб – каля 6 мільёнаў долараў. Узначальвае гэтую структуру сярэдні сын Лукашэнкі Дмітрий. Або кампанія «Вектор Капітал Груп», якую Белпол лічыць копіяй кіраўніцтва справамі прэзідэнта для абыходу санкцыяў. Яшчэ адзін прыклад. Каричем отдана в свое время хорошая часть Минска для застройки, а в это же самое время они построили Лукашенко резиденцию. Коррупция, коррупция. Но если это не говорить, если это не показывать, то международные организации будут делать выводы только лишь на тех проявления коррупции, которые показывает сам режим. А они минимальны и фактически находятся на низовом уровне. Режим же показывае актыўнае змаганне. Так сёння ў Берасці і Бабруйску адбыліся паседжанні камісіяў супрацьдзеяння карупцыі. Ірына Дарафейчук, Белсат. На Астравецкай АЭС не працуюць два энергаблокі, і калі спыненне першага раней анансавалі, інфармацыю наконт праблемаў з другім здабылі незалежныя журналісты. Між тым, улады Беларусі ўсяго некалькі месяцаў таму адрапартавалі МАГАТЭ. Беларуская АЭС, маўляў, эксплуатуецца ў штатным рэжыме. Уладзіслаў Корсак працягне. Шматпакутная беларуская АЭС, абодва яе энергаблокі ўжо 2 тыдні не выпрацоўваюць электрычнасці. Першы на планавым рамонце, другі ж адключаны праз няспраўнасць, паведаміла крыніца выдання «Зеркала». У прыёмнай генеральнага дырэктара БелАЭС гэтую інфармацыю пацвердзілі, а пасля розгаласу ў медыях Мінэнерга выпусціла прэс-рэліз. Рашэнне адключыць блок ад сеткі было прынятае для правядзення штатнай дыягностыкі працы сэнсараў сістэмаў забеспячэння. Адпаведныя работы цяпер праводзяцца на БелАЭС. Яны не ўплываюць на бяспеку працы станцыі і яе абсталявання. Калі дакладней, датчык папярэдзіў пра магчымыя праблемы ў контуры, які ёсць носьбітам радыеактыўнага асяроддзя. Само спрацоўванне датчыкаў не нясе радыяцыйнай небяспекі, сведчыць эксперт у галіне энергетыкі прафесар ЕГУ Геннадзь Рабцаў. Сістэма проста запраграмаваная папярэджваць пра сімптомы, што могуць прывесці да той ці іншай пазаштатнай сітуацыі. Іншая рэч – замоўчванне. Попытки замалчивать те или иные проблемы – это, на мой взгляд, очень опасная практика, поскольку так можно скатиться и в советскость. Помним, как замалчивание реальных последствий аварии на Чернобыльской атомной электростанции привело к огромным жертвам, в том числе среди белорусов. Між тым, яшчэ ў верасні Лукашенко запэўніваў дырэктара МАГАТЭ Рафаэля Гроссі. Астравецкая атамная электрастанцыя найлепшая ў свеце. А зусім нядаўна адзначыўся і Путін. Прызнанне таго, што вось другі энергаблок беларускай АЭС не працуе, адбылося роўна праз 2 тыдні пасля таго, як заява аб тым, што нібыта ўсё працуе ў планавым рэжыме, была зроблена так званай вышэйшай нарадзе так званай саюзнай дзяржавы кіраўніком Расійскай Федэрацыі, які нам проста сказаў, што ўсё працуе і Расія выканала свае абавязанні. Пабудаваную расійскім падраднікам на расійскі крэдыт Астравецкую АЭС пачалі эксплуатаваць у 2020 годзе. Праблемы выявіліся амаль адразу. Пры спробе монтажу нават уранілі корпус рэактару. АЭС неаднаразова прастойвала. У 2021 яе адключалі ад сеткі ажно 8 разоў. Першы блок спыняюць ужо 3-й раз. Свидетельствует о том, что
или были допущены какие-то просчеты при проектировании соответствующего объекта, или были некачественно проведены работы по монтажу и по запуску этого объекта в эксплуатацию. Адметна, што галоўнага падратніка астравецкай АЭС, расійскую дзяржкарпарацыю «Росатом», страсаюць скандалы. Увесну за абвінавачванне ў хабарніцтве арыштавалі дырэктара капітальных укладанняў Геннадзя Сахарова, а таксама шэраг іншых працаўнікоў. У вас ответственная работа. У Беларусі ж, нягледзячы на сумнеўную рэпутацыю «Росатому», ды заўсёдныя праблемы з астравецкай АЭС ужо думаюць пра будаванне там трэцяга энергаблоку, або нават разглядаюць магчымасць будавання другой атамнай электрастанцыі. В беларускіх умовах перш за ўсё это палітычны чыннік. Засяродзіць увагу грамадства менавіта на тым, што ёсць чарговы мегапраект. Давайте будаваць чарговую пяцігодку, як это было ў Савецкім Звязе. З пункту гледжання эканомікі можа быць разлік, што, дай Бог, праз 5 гадоў, праз 5-7, калі штосьці там можа быць пабудаванае, нейкія санкцыі могуць быць знятыя, нейкі гандаль там з той жа Еўропай распачнецца. Планавалася, магутнасць двух блокаў астравецкай АЭС мусіць пакрыць 40% патрэбаў краіны ў электраэнергіі. На гэты ж момант забяспечваецца толькі каля 30%, без уліку перыядычных прастояў. Уладзіслаў Корсак, Белсат. 2024 год стаўся рэкордным паводле колькасці мігрантаў на мяжы з Беларусю. Пра гэта заявілі ўлады Польшчы. За няпоўны год польскія памежнікі зарэгістравалі 30 тысяч спробаў нелегальна трапіць у развяз з тэрыторыі нашай краіны. Прытым, што летась, паводле намесніка міністра ўнутраных справаў Чэслава Мрочака, гэты лік складаў каля 26 тысячаў, а ў 2022 годзе перавышаў 15 тысячаў. Агулам за 2023 памежнікі суседніх з Беларусю краінаў еўразвязу спынілі 42 тысячы спробаў нелегальнага пераходу мяжы. Яшчэ больш інфармацыі ў нашым тэлеграм-канале. Знайсці проста, дастаткова навесці камеру тэлефона на QR-код на вашым экране. Калі для вас гэта бяспечна і вы не ў Беларусі, падпісвайцеся і будьце ў курсе актуальных навінаў. Таксама чытайце нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu пры той жа ўмове. Бяспека перадусім. Дзякую, што вы з намі. Амаль 4,5 мільярды рублёў дэфіцыту на лета. Выдаткі з рэспубліканскага бюджэту зноў перавысяць прыбыткі. Гэта вынікае з дакументу, які апублікавалі на нацыянальным прававым партале. Недахоп сродкаў у Міністэрстве фінансаў патлумачылі планамі на новыя крэдыты і падстрахоўку на выпадак, калі прыбыткі ў дзяржаўным бюджэце будуць сціплымі. Традыцыйна вырастуць выдаткі на нацыянальную абарону. На лета яны перавысяць 4,5 мільярда рублёў. А таксама на працу судовай сістэмы і сілавых структураў, куды накіруюць больш як 5 мільярдаў. Больш сродкаў запланавана на культуру, ахову здароўя, адукацыю. На рамонт дарогаў з рэспубліканскага бюджэту вылучаць каля 3 мільярдаў рублёў, а на сферу ЖКГ больш за 9 мільёнаў. Асноўную частку прыбыткаў складуць падаткі, у тым ліку на тавары, працы і паслугі і падатак ад замежнай эканамічнай дзейнасці. 2024 амаль падышоў да канца, з якімі ж вынікамі эканамічнага развіцця Беларусь падышла да яго. Ці зажывуць беларусы лепей на лета? Прааналізавалі сітуацыю, а таксама паспрабавалі спрагназаваць тэмпы эканамічнага росту ў 2025-м супрацоўнікі даследчага цэнтру «Бюрок». Падрабязней распавядзе Ян Федарович. Рост асноўных паказнікаў эканомікі ў 2024-м. У чым прычына? Эксперты цэнтру «Бюрок» тлумачаць. В першым паўгоддзі была яшчэ даволі істотная падтрымка з боку попыту з Расіі, і вось Расію як такого лакаматыва росту яна сваю ролю захоўвала. Другое, і па выніках года гэта нават галоўная па значнасці, гэта спажывецкі бум. Галоўная прычына гэтага буму – нястача працоўных рук. Яна прымушае фірмы і прадпрыемствы падымаць заробкі, што ў сваю чаргу выклікае высокую спажывецкую актыўнасць. Гэтыя вынікі дасягнутыя праз кантроль над цэнамі, перш за ўсё, і праз нізкую інфляцыю. Бо як падлічваюцца
реальные заробки. Берутся номинальные заробки и снижаются на ту самую инфляцию, якую лічыць Белстат. Валавы ўнутраны прадукт Беларусі за апошнія 12 месяцаў вырас амаль на 4%. Рэальны рост прыбыткаў склаў каля 10%. Пры гэтым інфляцыя была ўсяго 5,5%. Тое, што заробкі растуць, ну гэта факт. Тое, што падмурак у гэтага даволі штучны, што гэта стварае рызыкі, это іншы бок медаля. Агромністае кола рызыкаў, якія назапасіліся. І таму тое, што мы бачым сёння можа вельмі адрознівацца ад того, што мы будзем бачыць напрыканцы 25-го году. Пакуль трошкі больш верагоднасці, чым астатнія сцэнарыі, бачыцца так званы інерцыйны сцэнар. Паводле ацэнкі экспертаў цэнтру Б-Рок, пры такім сцэнары ў наступным годзе ВУП Беларусі будзе расці, але зусім нязначна. Міністэрства эканомікі настроенае больш пазітыўна, ды разлічвае на рост больш чым на 4%. Нельзя исключать жесткую посадку в условиях жесткого внешнего шока или шоков из-за сильного перегрева экономики. Белорусская экономика столкнулась с глубокой рецессией в 2015 году, в 2016 году, и сейчас фактор повышенного внутреннего спроса также может привести к этому. Сярод асноўных рызык на наступны год эксперты называюць уплыў санкцыяў і найперш фінансавую сітуацыю ў Расіі, на якую цяпер моцна завязаная эканоміка Беларусі. Ян Федарович, Белсат. У Варшаве напалі на прафесара Яна Маліцкага, дырэктара стыпендыяльнай праграмы імя Кастуся Каліноўскага. Пры гэта Белсату праз электронную пошту паведаміла дырэктарка школы ўсходніх моваў пры Цэнтры ўсходняй Еўропы Інга Катаньска. З ліста вынікае, што цяпер прафесар у шпіталі, асобы нападнікаў невядомыя. Да Яна Маліцкага ў Казіміраўскім парку падышлі двое мужчынаў і спыталі, як яго зваць. Атрымаўшы адказ, яны ударылі прафесара па галаве. Да прытомнасці ён вярнуўся толькі ў машыне хуткай дапамогі. Пры гэтым у сакратарыяце Цэнтру ўсходняй Еўропы, якім кіруе Ян Маліцкі, Белсату не змаглі пацвердзіць, што высылалі інфармацыю пра інцыдэнт. Тэлефон самога прафесара пераключаны на галасавую пошту, ад сына Яна Маліцкага стала вядома, што ў яго дыягнаставалі страсенне мозгу. І да іншай тэмы. Расійская армія чарговы раз учыніла масаваную атаку на Украіну, скарыстала балістычныя ды авіяракеты, а таксама ударныя беспілотнікі. Ёсць забітыя і параненыя. Тым часам, прынамсі, адзін шахет зафіксавалі над беларускім Гомлем. А раніцаю праз паветраную прастору нашай краіны ў бок Чарнігаўскай вобласці пралятала балістычная ракета. Пра гэтую ды іншыя навіны ў свеце Руслан Ігнатовіч. На гэтых кадрах наступствы ракетнага удару па Кіеве. Для атакі па украінскай сталіцы расейцы скарысталі 5 балістычных ракетаў «Іскандер-М». Усе 5 збілі украінскія сілы СПА. Тым не менш, абломкі ракетаў упалі ў некалькіх частках гораду, выклікаўшы разбурэнні і загаранні. Вядома, прынамсі, пра адну ахвяру. Цалкам згарэлі 5 аўтамабіляў. Таксама былі пашкоджаныя будынкі побач. На жаль, магу сказаць, што тут на месцы ёсць адзін загінулы. Яшчэ адзін чалавек пацярпеў. Пажар на гэты момант патушаны. Паводле мэра Кіева Віталія Клічко, абломкі ракетаў упалі ў Галасіўскім, Саломінскім, Шаўчэнкаўскім і Дняпроўскім раёнах. У Галасіўскім раёне пашкоджаная цепламагістраль. Без цепла засталося 630 жылых дамоў, 16 медычных установаў, 17 школаў і 13 дзіцячых садкоў. Адзінства вакол Украіны – гэта ключ да міру і свабоды ў Еўропе. Вельмі важна заставацца з Украінай, вельмі важна падтрымліваць Украіну. Вельмі важна, каб Украіна была часткай еўрапейскай сям'і, а не часткай расійскай імперыі. І менавіта таму мы чакаем ад нашых партнёраў большага падтрымання і большай еднасці вакол Украіны. Таксама сёння расійскія акупанты атакавалі Херсон. Прыфрантавы горад трапіў пад арт-абстрэл. Снарады прыцэльна траплялі ў жылыя дамы. Вядома пра дваіх забітых і 10 параненых.
Расійскія акупанты занялі сумна вядомы успенаўскі мех. Пра гэта паведаміў аналітычны праект Deep State. На жаль, выйсці з яго змаглі не ўсе, і няхай гэта будзе на сумленні да канца дзён адказных асобаў за гэтую памылку, гаворыцца ў паведамленні праекту. Аднак у ЗСУ афіцыйна зняпраўдзілі такую інфармацыю, заявіўшы, што ўсе аддзелы паспяхова пакінулі раён. Паводле камандавання ЗСУ аператыўная сітуацыя на гэтым участку застаецца напружанай, але пад кантролем украінскіх сілаў. На падмаскоўным аэрадроме Астаф'ева падарвалі транспартны самалёт Ан-72, што належаў расійскаму вайскова-марскому флоту. Пра гэта паведамілі ў галоўным упраўленні выведкі Міністэрства абароны Украіны. Прыблізны кошт гэтага самалёта складае каля $4,5 мільёнаў. У Расіі сітуацыю ніяк не каментуюць. Для Гуідо Пачэлі і ягонай каманды валанцёраў каляды самая загружаная пара года, але праца для іх ніколі не спыняецца. Цягам года яны збіраюць сапсаваныя цацкі, а пасля рамантуюць іх на радасць дзецям. Замест таго, каб выкінуць старыя цацкі, іх прыносяць нам. І ёсць шмат кампаніяў, што пастаўляюць нам цацкі з дэфектамі, якія нельга прадаць. Пасля рамонту гэтыя цацкі трапляюць у сем'і, што маюць цяжкасці ў сацыяльна-эканамічным плане. Гуідо Пачэлі былы авіятэхнік. Сваімі рукамі ён адрамантаваў тысячы цацак. Ягоная майстэрня стала сапраўдным месцам калядных цудаў. Кожная адноўленая цацка нагадвае пра тое, што сапраўднае чараўніцтва не толькі ў новых рэчах, але і ў простым клопаце пра людзей. Руслан Ігнатовіч, Белсад. Няпростым гэты год стаў і для беларускіх спартоўцаў. Праз абмежаванне многія з іх не могуць браць удзел у турнірах або выступаюць на міжнароднай арэне ў нейтральным статусе. Некаторыя дэманструюць добрыя вынікі. Яскравыя моманты гэтага года з нашымі спартоўцамі ў наступным сюжэце. 33-е летнія алімпійскія гульні ў Парыжы. Да ўдзелу ў іх былі дапушчаныя 17 беларусаў, якія выступалі ў нейтральным статусе. У выніку наша алімпійская скарбонка папоўнілася 4 медалямі. Золата ў батутыста Івана Літвіновіча, срэбра ў гэтай жа дысцыпліне ў Віалеты Бардзілоўскай. Яшчэ адна срэбраная ўзнагарода ў акадэмічным веславанні. Яе аўтар Яўген Залатой. І ўрэшце бронза ў актыве цяжкаатлета Яўгена Ціханцава. Арына Сабаленка скончыла 2024 год у рангу першай ракеткі свету. Сёлета беларуска дайшла да паўфіналу выніковага турніру года ў Эр-Рыядзе. Таксама Сабаленка выгуляла 4 спаборніцтвы. Яна двойчы станавілася пераможцаю турніраў серыі «Вялікага шлему». Першынствавала ў Цынцынаці і тройчы ў кар'еры выгуляла ва Ухане. Она пропустила большую часть. Когда у нее появилась травма, она отдохнула, она не стала рваться в эти турниры мгновенно, и перед US Open она была выздоровевшая и хорошо готовая к окончанию этого сезона. Паводле спартовага выдання «Тэніс» Сабаленка сёлета зарабіла больш за ўсіх прызавых у туры. Яе банкаўскі рахунак папоўніўся на $9 730 000. Некаторыя беларускія плыўцы сёлета былі дапушчаныя міжнароднай федэрацыяй да сусветных стартаў. На алімпіядзе да ўзнагародаў нашы суайчыннікі не дабраліся. Аднак на студзеньскім чэмпіянаце свету па водных відах спорту ў Катары бронзай можа пахваліцца Настасья Шкурдай. Яна ж на чэмпіянаце свету ўжо на кароткай вадзе, які скончыўся некалькі дзён таму ў Будапешце, таксама ў сваю скарбонку паклала бронзу на дыстанцыі 200 метраў на спіне. Там жа ў Вугоршчыне на трэцюю прыступку п'едэсталу ўздымаўся Ілля Шыманович, які выступаў на 100-метроўцы брасам. Менская «Дынамо» не без дапамогі адміністрацыйнага рэсурсу другі год запар здабывала золата беларускага першынства. Белаблакітныя нарэшце выйшлі і ў асноўны раунд міжнароднага футбольнага турніру Лігі канферэнцыяў. Аднак сёлета «Дынамо» зазнала 5 паразаў пры 6 праведзеных матчах і не трапіла ў плэй-оф Лігі канферэнцый. Слабы чэмпіянат беларускі, адкуль браць гульцоў. Мы нікому не патрэбныя ў Еўропе, нікому не патрэбныя таксама і ў Расіі. Наши лепшие гульцы, так званыя, гуляюць у других, третьих лігах расійскага чэмпіяната ці там у слабым чэмпіянаце Казахстану. Беларуская футбольная зборная праваліла турнір Лігі нацыяў і не вырашыла пастаўленую задачу павышэння ў класе. Аднак з галоўным трэнерам Карласам Алёсам працягнулі кантракт яшчэ на 2 гады. Ён паабяцаў вывесці зборную Беларусі на наступны чэмпіянат свету. Это добра, калі ім ставіць такія задачы і мэты. То, что будет насамрэч, для мяне
бачна, што нічога там не будзе. Нічога не будзе. Не выйдуць яны, і гэта цяжка будзе зрабіць. Будзе футбол і далей стагніраваць. Ён і так ужо на дне, але яшчэ ёсць куды там падаць. У адборы да чэмпіянату свету 2026 беларусы трапілі ў групу С, дзе згуляюць з камандамі Грэцыі, Шатландыі і пераможцай пары Партугалія-Данія. Былы капітан нацыянальнай зборнай Беларусі па баскетболе Кацярына Сныціна завяршыла прафесійную кар'еру гульца. Апошняй яе камандай быў брытанскі Лондон Лайонс, з якім яна выгуляла чэмпіянат і 2 кубкі. Але канчаткова з баскетболу Сныціна не сышла. Ужо ў сярэдзіне снежня Кацярына вярнулася ў свой былы клуб на пасаду тренера. Просто делюсь с игроками. Я себя даже не могла изначально называть тренером. Это было больше, как будто бы я старший игрок, и я им рассказываю со своего опыта, как я это делала, как мне помогало, как мы в команде, в успешных командах, что у нас там было и так далее. То есть уже потом, когда мне надо было провести баскетбольную тренировку, я такая, я что, тренер, типа? Пасля сыходу амерыканскага інвестара Лондон Лайонс аказаўся на мяжы банкрутства, але пазбег яго. Пра нейкія вынікі казаць яшчэ рана, але паводле Сныцінай праца не спыняецца. Павел Олейнікаў, Андрей Сульжыц, Белсат. Каляды і Новы год зусім блізка. Да святаў падрыхтаваліся беларускія гарады, ялінкі, рознакаляровая ілюмінацыя, вобразы традыцыйных персанажаў. Чароўная атмасфера і вера ў цуды з розных рэгіёнаў краіны ў нашым эфіры без каментара. Александр Лойка, муж палізняволенай журналісткі Ірыны Слаўнікавай і сузаснавальнік асацыяцыі палітвязняў, раскрытыкаваў стратэгію дэмакратычных сілаў у справе вызвалення палітзняволеных. Ці варта размаўляць з рэжымам цяпер і дзякаваць Лукашэнку за апошняе вызваленне паводле так званай амністыі? Пры гэта мой калега Віталь Бабін пагаварыў з Олегам Кулешам, прадстаўнікоў Беларускай асацыяцыі палітвязняў даволі. Глядзіце ў праграме «Белсат Зум» праз імгненне. У мяне ж на гэтым уся інфармацыя. Дзякую за прагляды і заставайцеся з Белсатам.